влияние потеряно было со стороны России в 2015-2014 году, а вот влияние польской стороны не пришло. Хіба такі апошні яскравы вельмі прыгожы эпізод гісторыі масонства, это, конечно, стварэнне ложы Вялікі ўсход Літвы і універсал канфедэрацыі Великого княства Літоўскага. Ці спрычыніліся масоны да стварэння беларускай дзяржаўнасці у гэтым сэнсе так, як комплекс ідэяў беларускага нацыянальнага адраджэння беларушчыны з вялікай літары было сфармавана масонамі. Господарства, Інтермаріум на телеканалі Белсат, я Павел Мажейка, вітаю вас. Вольныя муляры, масонства у гісторыі Беларусі, Польшчы, Літвы. Сёння тэмай нашай размовы, нашай дыскусіі ў Інтермаріум. Ці менавіта масонам мы павінны дзякаваць за беларускую дзяржаўнасць у 20 стагоддзі. Увага на экран. Гісторыя ўзнікнення тайных таварыстваў і сакрэтных арганізацый сваімі каранямі ўваходзіць у глыб вякоў. Адным з найбольш знаных падобных рухаў былі і з'яўляюцца масоны. Іх існаванне, дзейнасць, мэты і спосабы, якімі яны іх дасягаюць, агорнуты таямніцай. Загадковасць і разнастайнасць знешніх атрыбутаў сімволікі, абрадаў і храмаў яшчэ больш распальвае інтарэс да іх. Некаторыя гісторыкі знаходзяць сляды іх дзейнасці ва ўсіх значных падзеях сусветнай гісторыі апошніх 3 стагоддзяў. Прыхільнікі канспіралагічных тэорый упэўненыя, што вольныя муляры сёння кіруюць светам. Дык дзе тут праўда, а дзе міф? Як гэта не дзіўна, але аб гэтым сакрэтным таварыстве вядома досыць шмат. На землі Беларусі масонства прыходзіць ужо ў 30-е гады 18 стагоддзя, а ўзнікла вольнае мулярства ў канцы 17-га, пачатку 18 стагоддзя ў Брытаніі і хутка становіцца досыць модным трендам, які распаўсюджваецца па ўсёй Еўропе. Першапачаткова таварыства было створана для людзей, якія падзяляюць ключавыя філасофскія ідэі таго часу. Масоны надавалі асаблівую ўвагу пытанням маралі і павінны былі імкнуцца да ўнутранага самодасканалення, па цаглінцы ўзводзячы свой духоўны храм. Асноўнымі іх сімваламі былі цыркуль, кельня, навугольнік, што навязвае да гісторыі паўстання першых падобных таварыстваў на базе цэхавых арганізацый вольных муляроў. Дарэчы, адсюль паходзіць і другая назва – вольныя муляры. Масонства ніколі не было чымсьці статычным і нязменным. Узнікнуўшы ў адным выглядзе ў розныя часы ў розных краінах, яно пастаянна відазмянялася. Сярод знакамітых асоб, якія ў розныя часы належалі да вольнамулярскіх лож, можна ўзгадаць Моцарта, Джорджа Вашынгтона, Вальтэра, Гарыбальдзі ды іншых. Першая падобная ложа на беларускіх землях была заснаваная ў Магілёве. У далейшым пашырэнне падобных структурных адгалінаванняў адбывалася пад уплывам дзейнасці як заходніх, пераважна Варшава, так і ўсходніх, пераважна Санкт-Пецярбург і Масква, цэнтраў. У апошнія дзесяцігоддзі існавання Рэчы Паспалітай масоны спрычыніліся да пашырэння асветы і секулярызацыі адукацыі ў краіне. Вольныя муляры складалі значную частку дэпутатаў 4-гадовага Сейма, які ухваляў многія рэформы і прыняў Канстытуцыю 3 мая 1791 года. У Расійскай імперыі масонства легальна існавала да 1822 года, калі вышэйшым рэскрыптам Аляксандра I усе таемныя таварыствы, у тым ліку і масонскія ложы, былі афіцыйна зачынены і забаронены. Цікавасць да вольных муляроў у імперыі адрадзілася ў другой палове 19 стагоддзя, а на пачатку 20 стагоддзя да масонства далучаюцца некаторыя вядомыя беларускія дзеячы-адраджэнцы, якія адыгралі важную ролю ў беларускім нацыянальным руху. Пандемія каранавіруснай інфекцыі па-ранейшаму не дазваляе нам сабрацца тут, у гэтай студыі, і адзіным такім бяспечным спосабам кантакту застаецца відэасувязь. Таму я сёння рады вітаць з гародні прафесара Алеся Смаленчука, прафесара, доктара гісторыі. Спадар Алесь, вітаем вас. Добрый день, дзякуй за запрашэнне. Менску Сергей Харэўскі, гісторык мастацтва, культуразнаўца, вітаем таксама. Добрый день.
І тут со мной у студыі Рымантас Мікніс, прафесар універсітэта імя Вітаўта Велікага і старэйшы навуковы супрацоўнік Інстытута гісторыі Літвы. Лабадзён, Добрый спадар день. прафесар. Абонент. Спадар Алесь, я да вас першае пытанне кірую. Калі мы хочам зразумець ролю масонства ў гісторыі Беларусі, то сама важна, ад якой падзеі, даты, ад якога імя нам трэба адштурхоўвацца? Гэта пачатак 20-го стагоддзя, і гэта даволі цікавыя старонкі, бо да масанеры мелі дачыненні такія вядомыя дзеячы беларускага нацыянальнага адраджэння, як браты Луцкевіч, Вацлаў Ластовскі, пазней Браніслаў Тарашкевіч, Іван Краскоўскі, некаторыя іншыя. Часам масонам приписывают задужа, зашмат, і што яны там інспіравалі беларускую дзяржаўнасць, маецца на ўвазе Беларускую Народную Рэспубліку. Там в Гішпаніі іх вінавацяць тым, што за іх пачалася грамадзянская вайна і шмат што іншае. Размясцім акцэнты. Не ўсе дзеячы беларускага нацыянальнага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя былі масонамі. І многія з іх катэгарычна былі супраць масонства і не хацелі мець да яго дачынення. В прыватнасці Леў Вітан Дубейкаўскі альбо вядомы дзеяч беларускага адраджэння ксёндз Адам Станкевіч, нагадаю, каталіцкая царква і тады і сёння катэгарычна супраць масонскага руху і ўдзела сваіх вернікаў у гэтым руху. Не ўсё было так адназначна. А з іншага боку, гэта на пачатку 20-го стагоддзя было надзвычай модна, літаральна в сённяшнім разуменні. Нават Марк Шагал быў у складзе, бываў у масонскіх ложах, бываў на паседжаннях масонскіх ложаў. И это была такая прикмета часу, прикмета той эпохи. Так, многие таленавітыя дзеячы мастацтва, архітэктуры, як, напрыклад, дарэчы, архітэктар Атан Краснапольскі, менскі славуты, які пазней стане адным з віленскіх архітэктараў у міжваенны час, а пасля будзе адным з аднавіцеляў зруйнавана Гданьска. Але менавіта дзякуючы масонам, вот што можна казаць дакладна, я думаю, спадар Смалянчук мяне в этом падтрымае, удалося не дапусціць міжэтнічнай, міжнацыянальнай, міжкультурнай варажнечы у тых вельмі непростых умовах канца Першай светнай вайны і пачатку стварэння новых дзяржаў. У Беларусі гэта дзесяткі людзей, сотні людзей. Колькасць, я думаю, трохі больш, я думаю, бадай сотні людзей розных нацыянальнасцяў. Ці магу далучыцца да адказу на Так, гэта так, пытанне? так, конечно. Ну, я спрабаваў свой час, пішучы гісторыю віленскіх ложаў, падлічыць колькасць, дзякуючы дакументаў. Я налічыў 45 чалавек, но гэта толькі тое, што трапіла ў дакумент. Это ў Вільні. Можна лічыць, што пэўны мінімум 45 чалавек это вынік даследавання. Это ў Вільні. Так, это Вільня, Мінск, Віцебск. Вільня, Мінск. Выходзячы з этого, я думаю, сотні 3 могло быць на тэрыторыі Беларусі. Зноў жа, это былі падзеі вайны, і это было вельмі мабільнае грамадства, якое Так, ўсё ж таки яны былі збольшага былі невялікія па колькасці. Гэтыя ложы, тут справа не ў колькасці, справа проста ў магчымасцях уплыву гэтай невялікай групы людзей на грамадства. А, напрыклад, гаворачы пра Вільню, то, конечно, тут вельмі варта адзначыць друк, пра што Сергей Карэўскі ўжо казаў, таму што, напрыклад, Кур'ер краёвы, газета на польскай мове, рэдактарамі якіх быў Іван і Антон Луцкевіч, вечерняя газета на рускай мове, наша Ніва. То есть в пэўны момант просто краёўцы пачалі выдаваць, краёўцы, масоны пачалі выдаваць, мелі такі супольны выдавецкі праект, дзе на розных мовах прапагандавалася ідэя краёвая прапагандавалася, але ў такім вось, асабліва выразным такім братэрскім варыянце, заклікаючы да паразумення міжнацыянальных. А што вабіла дзеячоў беларускага нацыянальнага руху якраз вот этому масонскім руху? Ведаеце, масоны становятся моцнымі, роля масонаў становіцца прыкметнай
ва ўмовах в таких режимах, в таких дзяржавах, дзе адбываецца стагнацыя палітычная, стагнацыя культурная. І вось в гэтых умовах, дзе няма вольнай прэсы, дзе няма паўнавартаснага палітычнага адкрытага жыцця, узнікае патрэба, спроба удасканаліць этот недасканалы свет праз нейкія прыватныя кантакты. І пасля так званай першай рускай рэвалюцыі гэта было таксама спробай неяк уплываць на мадэрнізацыю расійскай імперіі праз этыку, праз нейкія прыватныя кантакты. І шмат што ўдалося дасягнуць. Ну а творчым асобам Багеме заўсёды імпанавала вот эта атмасфера таямнічасці, вялікая міталогія. А нагадаю, в Российской империи так вышло, что масоны улягали прямым репрессиям, причем репрессовали, что важно, саму память. В приватности в 1839 году, в осень, были после обшуков изъяты архивы, книги, документы всех масонских менских ложев, и разом с ихними регалиями на загад минского губернатора спаленные и закопанные на габрэйских могилках. Под горой это, до речі, близко цяперашнього стадіона Динамо на рагу вулицю цяперашній Леніна і Ульяновська. То бок змагаліся не просто нават фізична, але змагаліся з памяццю. І воскрашэнне з небыцця масонства, масонерии, многие творчыя люди, вядомыя інтэлігенты, у тым ліку і тыя, пра которых згадаў гаспадар Смалянчук, бачылі в этом, ну, верили в тое, што гэта можа шмат што змяніць, як і той жа Шагал і многія іншыя мастакі, архітэктары, бачылі в этом нейкае адхланне. Тым, каму было цесна в узким прокрустовым вот этом ложку политичных партий конкретных, уявляли себе свет, які здольны яны змяніць праз этыку, праз братэрскія ўзаемадачыненні, панад сваімі этнічнымі, рэлігійнымі, нават палітычнымі перакананнямі, што, конечно, было вельмі цікавым феноменам. І менавіта ў Вільні, у асяродку так званых краёўцаў, удалося шмат што зрабіць і інспіраваць выданне перыёдыкаў нацыянальных на розных мовах і спрыяць адзін аднаму. І ў немалой ступені вось той патос нашаніўскі, які быў закладзены, абсалютна радыкальна іншы, калі параўнаваем, ну, напрыклад, з украінскім адраджэнскім патосам. Нашаніўцы гукалі да братэрства, гукалі да ўзняцця над рэлігійнымі адрозненнямі, катэгарычна заклікалі чытачоў не паддавацца антысемітызму і так далей. Конечно, я думаю, шмат у чым гэта было інспіравана, вось гэтыя все ідэі, закладзеныя в тое нашу ніву, тое нашаніўства і тую візію беларушчыны, якая існуе і да сёння, якая стала, конечно, падмуркам нашай дзяржаўнасці. В этом сэнсе, так, можна лічыць, адказваючы на пастаўленае з самого пачатку перадачы пытання, ці спрычыніліся масоны да стварэння беларускай дзяржаўнасці. У гэтым сэнсе, так, як комплекс ідэяў беларускага нацыянальнага адраджэння, беларушчыны з вялікай літары, тое, што мы называем, бясспрэчна шмат у чым было сфармавана масонамі. Але, падкрэслю яшчэ раз, далёка не ўсе дзеячы беларускага нацыянальнага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя былі масонамі, а многія нават былі катэгарычна супраць іх. Я прошу професора Мікніса долучитися так само до нашої розмови. Поширить, може бути, наш трошки контекст ще і на Литву. Тобто, на ваш погляд, якою була роль масонов, місце масонов в історії наших держав? Ну, если смотреть с этой точки Вильнюса,
который был центром не только литовского национального движения, но один из центров и белорусского национального движения, и вообще активной деятельности политической Российской империи. Потому что здесь от 5-го года уже собирались люди, которые себя представляли как демократы, демократической ориентации, чтобы договориться, как надо представлять вот эти бывшие земли Великого княжества Литовского. Потому что вот тогда в России уже во время 5-го года уже там начались такие дебаты, что представляет польская автономия, финляндская автономия. И тут вот как раз от апреля 5-го года начались вот такие съезды, как говорится, съезды народов бывших земель Великого княжества Литовского, где участвовали деятели белорусского национального движения, литовского, и вообще активны были здесь и еврейские, которые имели демократическую ориентацию, и они хотели, и на главе этой как бы группы стоял видный деятель, адвокат Виленский Тадеуш Врублевский, связан с российскими деятелями, которые имели новый проект России, децентрализованный, федералистичный. Это проект кадетов, уже кадетов под конец года, но эти кадеты еще себя представляли как деятели городских и земских съездов. И там была такая структура, где они собирались, и как раз вот в этих съездах они обсуждали вопросы польской и финляндской автономии. И вот Врублевский был один из инициаторов, чтобы представилась и та автономия литовских земель. И вот тогда вот начались первые контакты, и там уже себя представили и с белорусской стороны братья Ластовские, Лыцкевич и Ластовский. И потом все утихло, и 10-й год. 10-й год вот как раз кадеты как партия инициировала и в Российской империи масонские, но обновление масонского движения. И вот здесь как раз братья Ромы, Элиаш и Ежи, Герасим, они инициировали в Вильнюсе где-то 10-го года в мае и сотворили новую ложу, то значит едность, единство. И потом в этом году уже под конец где-то августа вот, с этой ложи выделилась еще одна ложа, которая называлась Литва. И главным руководителем этой ложи был Михаил Рёмер, а вот финансистом или кассиром был Миколас Леже. Ну, Михаил Ромер это фактично человек, дякуючи дзённикам, Да, мы да. ведаем И много вообще православства на это нашей все, земле. ну, как бы с этих вот деятельности съездов и с деятельности краевцев, которые себя уже представили в 2006 году, и газета «Веленская». И Рёмер был один из главных людей. И вот в этом как раз, вот, которые я тут сказал, белорусские деятели уже участвовали, а 10-12 год это очень заинтересованная была белорусская сторона, потому что как раз кадеты инициировали проекты в Думе, чтобы представить проекты в Думе насчет этих окраин и насчет этих земель бывшего или Великого княжества Литовского. И там вот как раз конвент 2014 года, это уже началась война, это было конец октября, начало ноября, там был конвент Великого Восхода России. И эти ложи, которые здесь были уже в Вильнюсе, они принадлежали Великая Российская ложа. И вот они как раз ехали на этот конвент, ехал Михаил Рёмер, ехал Антоний Лыцкевич, может Олес меня поправить, и Цемак Шабат, еврейский деятельный. И они как раз представили там в этом конвенте проект, в котором было все нарисованы главные моменты и территория, и вообще режим политический
Литвы исторической, это значит этнографической Белоруссии и Литвы как, ну, как продолжение Великого княжества Литовского. И как мы видим в этом конвенте, кадеты, Петр Милюков, главный был руководитель, они отказали этому проекту, и вот тогда этот результат из 4 лет как бы привел к нулю, но с другой стороны тогда была потеряна надежда, что с российской стороны, с демократических, новых демократических сил не можно ожидать, надо самим делать. И вот мы видим в 2014 году перед этим конвентом как раз новая ложа здесь в Вильнюсе сформировалась. Это ложа «Беларусь». И там были братья Лыцкевичевы, Ластовский, там были и литовцы, там и Барткевичины, одна только женщина. Ну и там Бугайлишки Спелексес. Но потом они, вот 15-й год, вот всем знаный этот универсал Великого княжества Литовского. Там разные историки, там версии представляют, кто был и автором, но есть вот здесь в архиве найдены как бы подписанные. То как раз мы видим эти фамилии, которые принадлежали этим трем ложам. Это ложа Беларусь, ложа Литва и ложа Еднощ. Добре, ну, И вот я они спробую- как раз и были, ну, ориентированы были на то, что надо делать самим эту политическую работу. Но не удалось, как мы знаем, но я думаю, что как раз вклад в выработке этой концепции государства, обновения государства, я думаю, что не можно сказать, что не было вклада масонов. Я думаю, что был, потому что эти люди собирались как бы на частных началах, но с другой стороны они были и структуром. И это была возможность поделиться мнениями, и, значит, масонский статут не дал возможности идти на борьбу, а идти на какой-то консенсус. И я думаю, что это было важно для віленського этого демократического контекста. Так, ось, пане Олесь, все ж таки, калі ацэньваць, паспрабуйце ацэніць ролю масонаў менавіта у вот этой вот парадзе дзяржаўнасцяў, так, 18-м годзе. Наколькі быў важны все ж таки унёсак іх дзейнасць, все ж таки і Іван, і Антон Луцкевічы сапраўды там галоўныя імёны беларускага нацыянальнага руху. Ці все ж таки мае рацыю Сергей Харэўскі, который кажа про то, что ну, была роля, але не такая важная? Я хутчэй згодны з Сергеем Харэўскім, потому что мне падаецца наогул тут ведаеце, до конца немагчыма сцвярджаць, что вот ведаем все до конца, потому что это все-таки материала вельмі мало мы знаем, ведаем про масонские ложи на Беларусі ў гэты час. Але у меня такое склалася ўражанне ў выніку моих уласных даследаванняў, что все ж таки ложы былі хутчэй формай, якую выкарыстоўвалі дзеячы беларускага, літоўскага, польскага там дэмакратычнага руху, еврейскіх, жыдоўскіх арганізацый дзеля дасягнення, ну, в першую чаргу сваіх там нацыянальных планаў. Ну і той, што Сергей Харэўскі казаў, і казаў Рэймонда Смікніс, той, што гэта былі вельмі важныя пляцоўкі для такога паразумення міжнацыянальнага. Канешне, варажнеча была. І варажнеча была ў перыяд Першай сусветнай вайны і пазней. Але гэтыя ложы спрабавалі, ну, вельмі моцна ўплывалі на пашырэнне все ж таки такога духу талеранцыі у беларуска-літоўска-польскіх адносінах. Перабольшаць іх значэнне, конечно, не варта. І казаць, што яны стварылі беларускую дзяржаўнасць, абсалютна няма ніякіх падстаў для гэтага. Тое ж самае, вот, тут я не згодны з Сергеем Харэўскім наконт патаса нашай Нівы, на які ў вялікай ступені паўплывала масонская дзейнасць беларускіх дзеячоў, іх прыналежнасць да масонскіх ложаў. Все ж таки патас нашай Нівы, он фактычна адчувальны з самага пачатку існавання. Ну, а ложа ўзнікае трохі пазней, і фактычна, ну, ты ж дзеячы беларускага руху, яны вельмі добра гэты патас братэрства, любові, талеранцыі, ўзаемаразумення, падтрымкі, які дамінуе у маральным кодексе масонскіх ложаў, яны просто вельмі добра ў гэта ўпісваліся, таму што наша Ніва такую пазіцыю займала. Фактычна, она так
варожа рэагавала, вельмі рэзка рэагавала толькі на праявы вялікадзяржаўнага расійскага шавінізму. І таму тут вот варта і трэба даследаваць гісторыю масонскіх сторонак гісторыі беларускай дзяржаўнасці, станаўлення беларускай дзяржаўнасці, і перабольшваць ж такі не варта. Ну, наколькі я разумею, у тым ліку з вашых даследаванняў, што якраз ідэя такой краёвасці, разумення таго, што беларусы, літоўцы, палякі, габрэі, якія жывуць на гэтых землях, гэта па вялікім рахунку такая адна палітычная нацыя. Ось якраз гэта ідэя і панавала в гэтым асяроддзі, ну, скажем, масонскіх арганізацый. Чаму так? Чаму гэта ідэя менавіта была такой больш, ну, прымальнай для ўсіх? Наверное, сапраўды панавала, хоць яна не нарадзілася там. І Міхал Ромар, як адзін з стваральнікаў краёвай ідэалогіі, і Роман Скірнут, як стваральнік з іншага боку краёвай ідэалогіі, ну, гэта ўсё вот іх працы першыя, і сама ідэя выпрацоўваецца 1906-1907 год, перад першай расійскай рэвалюцыі, яшчэ да дараджэння вольнага мулярства, масонства на гэтых землях. А чаму краёвасць стала тут вялікай ступені, гэта звязана з самой ідэалогіі, з маральным кодэксам масонства, пра які я казаў, імкнення да паразумення, да адзінства і да свабоды, да, ну, такая пэўна ліберальны такі, таксама маральна-ліберальны кодэкс, гэта было важна. Это одно і другое, мне здаецца, што велізарную ролю ў тым, што менавіта краёвасць стала так спалучалася, выдатна спалучалася з масонскай ідэалогіяй, і ложы ў Вільні сталі такімі асяродкамі краёвай, пашырэння краёвай ідэі, гэта роля Міхала Ромара. В 1911 годзе ён далучаецца да масонства, вельмі хутка становіцца майстрам ложы Літвы, і фактычна вось яго ідэя, то есть, ну, ідэя, краёвая ідэя в яго варыянце, ён проста становіцца вельмі актыўным, ну, чалавекам, які пашырае, прапагандуе і гэтую ідэю, і вялікай ступені краёўцы ідуць за ім. Доўгі час, пакуль у 1915 годзе ён не перабраўся праз лінію фронту, не далучыўся там да легіёну Пілсудскага, не пачаў са зброяй у руках адстойваць уже незалежнасць, дзяржаўнасць гістарычнай Літвы у тыя часы. Вот ягоная роля тут непадважальная абсалютна. Спадар Сергей, да вас пытанне. От калі глянуць на мапу ложаў, тых вольнамулярскіх, масонскіх ложаў, то атрымліваецца, што, скажем, на тэрыторыі заходняй Беларусі, ці наогул заходняга гэтага рэгіёну, іх было, в асноўным яны былі там. Чаму так? Ну, гэта гледзячы, на які час мы гаворым. Так, пасля пачатку Першай светнай вайны так і атрымалася. Але напярэдадні Першай светнай вайны былі ложы і ў Менску, і ў Слуцку, і ў Віцебску, а ў Віцебску нават дзве, пра которые я казаў, напярэдадні Першай светнай вайны. Но в звязку с пачаткам Першай светнай вайны многія былі прызваныя войска расійскае, адпаведна. Адбыліся вялікія перамяшчэнні людзей, просто функцыянаваць стала непросто в гэтых умовах. Хоць зноў жа нагадаю, вярнуся да таго ж Шагала, які і в 16-м годзе браў удзел у дзеяннях масонскай ложы ў Віцебску. Ну, вот падзеі Першай светнай вайны ўсходнюю Беларусь вельмі моцна так скалынулі, і просто не было на месцы тых людзей. Многія з Менску падаліся у Вільню в гэтых умовах. Ну, так апынуліся і славуты фотограф Ян Булгак, той жа дзіўным абсалютна чынам Атан Краснапольскі, які стаў першым бальшавіцкім архітэктарам Менска, Літбел з імі вымушаны быў з'ехаць у Вільню і там ужо функцыянаваў. Гэта звязана геаграфія выключна з падзеямі вайны. Той жа Фердынанд Рушчыц, дзякуючы сваім сувязям масонскім, настаяў перад Венслаўскім, тагачасным галавой Вільні, настаяў на патрэбе стварэння фотоальбома віленскага, якое даручылі Яну Булгаку. Вось такіх гуманітарных розных рэчаў, такіх чынаў, я думаю, было вельмі шмат, і мы яшчэ будзем это вывучаць, гэтыя ўзаемасувязі.
культуры тагачаснай Беларусі, Літвы, Віленшчыны у звязку з дзейнасцю масанерії. Спадар профессор Мікніс, я таксама хацеў бы спытацца пра... Вот вы закранули той момант адносінаў з Расіяй тагачаснай, так, з дзяржаўнымі структурамі. А якім быў уплыў на вот віленскае асяроддзе, быў уплыў, скажем, польских вольных муляроў и российских? Я уже говорил, что вообще российское влияние было до этого конвента. Конвент, Петербургский конвент 2014 года, 4 ноября, показал, что надежды, что российские братья будут за государственной, какую-то форму государственности Литвы исторической, это уже потеряно. Ходило только о вопрос польской государственности, но насчет польской стороны здесь очень интересный момент есть. Если 10-12 год мы имеем как бы общая деятельность, и Ян Пилсудский здесь, и Бронислав Крижановский, который очень влиятельный был в 18-20 году, потом был и Александр Заштофт, и потом и другие там деятельные, Зигмунд Юнзел, но они в 2013 году они как бы изменили братьям. Они перешли в другую ложу, и национальную ложу польскую, и здесь отроdzenie. И вообще эти главные деятельности виленской, польской демократической интеллигенции, они перешли в другую ложу, которая была подвластна уже не Великому Восходу России, а ложи, народовой ложи польской. И там интерес польский был очень акцентирован. И вот как раз мы имеем такую ситуацию, что как бы польская ложа уже здесь хочет притягивать эти ложи на свою сторону. То значит, национальная эта ложа польская, она вообще делает работу на других началах, чем российская, но не удалось. Не удалось, и я думаю, вот не удалось потому, что они подняли такую идею, что надо сначала работать на государственность Польши, а потом уже будем работать на вас, на государственность исторической Литвы. И вот имеем 15-й год. 15-й год как раз и есть важный потому, что это было сотворена великий восход Литвы, и там Юргий Шаулис был в начале, но все главные деятели белорусской стороны тоже вышли в эту ложу. И я думаю, что вот 18-й, 23-й, 2-й год, там уже мы видим эти самые деятельности белорусской стороны. И Красковский тоже уже не был братьем этой Великого Восхода Литвы, но он участвовал в этих переговорах 21-22 года, когда обновилась эта ложа Литва в Каунасе уже. Но были как бы снова такие идеи, что надо выращивать белорусское государство, выращивать. Ну, там Прага была, но был и Каунас. И я думаю, что вот это как бы вы говорили о том, что как было влияние. Влияние потеряно было со стороны России в 2015-2014 году, а вот влияние польской стороны не пришло. Потому что как раз и была такая ориентация на свои силы, на свой договор, консенсус свой. Но мы видим результат, что ничего не дало. Это была ориентация все-таки на свой край, на свои земли. И идея автономии, ну, может, так не открытой форме, идея автономии исторично тут присутствовала завсёды. Они мкнулись быть автономными, мкнулись быть самостойными. И после того конвента 1914 года, где выразно сутыкнулись амбиции белорусско-литовско-польских, там, жидовских масонов исторично Литвы и российских великодержавников, вось тут уже пачалася такая рэальная праца па стварэнню Великага ўсходу Літвы. Ну, для гэтага трэба было мець 7 лож. Так і не паспелі фактычна, ну, трымаючыся такой традыцыі закону
масонскага жыцця не паспелі гэта ўсё зарабіць, таму што там, в прынцыпе, таксама можа і набіралася, але віцебская ложа ўсё ж такі яна цягацела да расійскіх уплываў вельмі істотна. То, што казаў гаспадар Ремонт Смекніс, ложа, якую іншым разам называюць у дакументах верны Ліцвін, была пад уплывам Варшавы знаходзілася, была звязана з варшавскай ложай вызвалення. Все было так вельмі непроста. То есть это уплывы былі з аднаго з іншага боку. Перад Першай сусветнай вайны яны сталі больш уже тут, скажем так, не то что шкодить, а просто, ну, и один и другі бок імкнуліся падначаліць, трымаць пад сваім кантролем масонскае жыццё на тэрыторыі Беларусі, Літвы ў гэты час. Все ж таки імкнення да самастойнасці, оно ўрэшце рэшт праявілася, і хіба такі апошні яскравы вельмі прыгожы эпізод гісторыі масонства, это, конечно, стварэнне ложы Вялікі ўсход Літвы і універсал канфедэрацыі Великого княства Літоўскага, калі ўжо ва ўмовах нямецкай акупацыі абвясцілі пра тое, што імкнуцца да існавання сваёй беларуска-літоўскай дзяржаўнасці, ну, пры падтрымцы, там, можна сказаць, цэнтральных дзяржаў, это было неістотна. Галоўна, што просто масанэра взяла курс на стварэнне ўласнай дзяржаўнасці ў гэты час. А ўплывы былі моцныя, з уплывамі даводзілася змагацца, і это было вельмі непроста, таму што все ж таки больш моцныя такія масонскія цэнтры, безумоўна, гэта былі Москва, Петербург і Варшава. Гаспадар Сергей. Масоны не стваралі гісторыю, яны за ёй паспявалі. Не яны распачыналі гэтыя войны рэвалюцыі. И в нашем регионе суплёце вот этих межнациональных, межэтнічных адносінаў гэтыя ідэі не паспелі выспець належным чынам. Адразу пачалася спачатку этой рэвалюцыйная падзея ў Расіі і Першая сусветная вайна, якія апярэджвалі все гэтыя думкі, планы тутэйшай масанерии. Понятно, что никакие генштабы не узгадняли з імі свае дзеянні. І на гэтыя выклікі драматычныя падзеі Першай сусветнай вайной масоны адказвалі. Вот менавіта пра што і сказаў калега Смаленчук. Сапраўды гэты вот заклік да стварення ўласнай беларуска-літоўскай дзяржаўнасці ў тых канкрэтных умовах. Притым, бачыце, мы часам забываем, як выглядаў на той момант рэальны вось гэты ландшафт этнічны, культурны, моўны Вільні, таго ж Віцебска, Менска. Нагадаю, у Менску палякаў было нават больш за беларусаў, і колькасна, і працэнтах на 2%. И, отповедно, масонерия это же не сялянская была задумка. И мы часом забываем это контекст, в яким это все тогда стваралося, и контекст, в яким повставало это белорусское масонство. И оно не могло быть изолированным от этого габрейского космоса, який панаваў в наших городах, и оно не могло быть изолированным от литовского руху, и сапраўды все вот эта история взаимодействия белорусского и литовского национального руха на той момент, это история взаимоподтрымки и братэрства, а нават міжасабістых, нават шлюбных адносінаў у многих выпадках, там Ластовского альбо Алаизы Пашкевич стала жонкой Кейрыса. И мы не заўважым и не адсачваем каких-то менавіта беларуска-літоўскіх непаразуменняў. Дапамагалі і выдаўцы кнігары Шляпялісы, которые распаўсюджвалі беларускі друк, а в нашай Ніве были рекламы літоўскіх нацыянальных газетаў. Там нешта удалося ўсё ж таки зрабіць гэтым масонскім ложам, якія на той момант былі фактично клубными пляцоўкамі, где можно было нават просто познаёмиться с масштабом и с клопотами один одного. И насамрэч ніводная з гэтых масонскіх ложаў не была этнічна чыстай, ну, умоўна, да, чыстай. Гэта былі в любым разе интернацыянальныя клубы, где люди говорили на разных мовах и шукали некую свою. Это была магчымасць уникальная
многім дзеячам і лідарам думкі, а далей і палітычным дзеячам просто пазнаёміцца адзін з адным, таму што іншых пляцовак выглядзе нейкіх там прадстаўніцтваў, самаўрадаў, нагадаю, в Расіі Канстытуцыя ж так і не была прынята. І адпаведна на нейкіх іншых пляцовак для взаемообмена і знаёмства нават элементарнага адзін з адным паміж гэтымі культурамі, гэтымі комплексамі нацыянальных ідэй проста не існавала. Спадар Алесь, вось калі падсумоўваць, Сергей Харэўскі назваў ты масонскі рух в той час на наших землях больш таким клубам, так? Все ж таки, што гэта было? Палітычныя структуры, фабрыкі думак, ці это былі нейкія структуры, якія ўплывалі рэальна на дзейнасць мясцовых уладаў ці цэнтральных уладаў? Все ж таки, што гэта было? Ну, тут, безумоўна, выпрацоўваліся і пашыралася пэўная ідэалогія масонства, якая пераклікалася з краёвай ідэалогіяй. В вялікай ступені гэта быў клуб, фабрика думак, так можна сказаць. Уплыва я б не стаў тут перабольшваць. І, ну, зноў жа, вот, ведаеце, тут я вельмі асцярожна пра гэта все кажу і выказваюсь, таму што няма дастатковай колькасці дакументаў, каб вельмі грунтоўна, глыбока ацэніць значэнне масонства. Мне падаецца, оно можа тут больш все-таки другаснае, што тыя ж краёўцы выкарыстоўвалі форму масонскіх ложаў, вось імкнуліся да ўнутранага паразумення, каб гэтыя ложы просто выпраменьвалі з сябе вось гэтую ідэю згоды, паразумення, братэрства, вельмі цяжкіх умовах і абвастрэння ці наступлення эпохі нацыяналізмаў у беларуска-літоўскім краі, а потом в умовах першай сусветнай вайны, якая яшчэ больш абвастрала гэтыя адносіны. Вось, то есть, ну, яшчэ раз скажу тое, што можа іх было не шмат, але значэнне вось гэтага выпраменьвання, такого паразумення, толеранцыя, оно было велізарным. Думаю, што паўплывала і на, прынамсі, на характар беларускага нацыянальнага руха паўплывала. Я очень благодарен господину Горецкому, который вообще очень точно сказал. Можно назвать клуб, потому что по-другому, если будем смотреть, то будем смотреть как на партии, на какие структуры официальные. Но ни одна масонская ложа никогда не принимала каких-нибудь конкретных проектов. Там были возможность обсуждать, как с одной стороны, с другой стороны выглядит эта и другая ситуация или проект. Как будет приниматься и выяснять, что значит для этой стороны, для другой, для третьей, для четвертой этот проект. И как можно было консенсус найти. Это правильно было сказано, это клуб, если так смотреть. Не структура, не институции, а клуб, где обменивались идеями, конкретными планами, и чтобы каждый потом, приходя к своей партии, к своему дому, чтобы они могли выяснить некоторые моменты, чтобы, если будут приняты конкретные уже какие-нибудь планы, решения, чтобы они как-то были хоть немножко, они не такие, но приватные, как говорится, эгоистические, а чтобы было возможно посмотреть на другой интерес, на интерес, если национальным почве, то на интерес литовский, польский и белорусский, чтобы вообще это место обмена идеями и как бы в клубах, в ложах собирались члены партий. Например, с литовской стороны были члены эндетской партии, были члены, большинство людовцев, но вообще были социал-демократы. А официально они воевали, политическая борьба, а здесь неофициально они обменивались и говорили, что мы могли бы сделать в своих кругах, чтобы эта идея пошла. Но я думаю, что влияние масонства на мысль, на этот возможность найти какой-нибудь выход из конфликта, но выход, который будет потом уже решаться конкретно политическими структурами. А тут мысль. Ясно. Я хотел бы еще додать, что категорично супраць замены там чорнай легенды масонеры, якая доўгі час існавала, зараз існуе, на нейкую ружовую легенду.
таких героев и так далее. Все было, конечно, по-розам, все было больше складано. Але гаворачы про те вось ложы беларускія, літоўскія, польскія ложы, віленскія ложы, мінскія ложы, тут хочу сказаць, што тут я адчуваю просто вельмі моцную прагу людзей да свабоды, да паразумення, сапраўды да братэрства. Вельмі цяжка было в тых умовах вось неяк адкрыта выходзіць на плошчы, там прапагандаваць гэтую ідэю. А вось в такіх клубах гэта можна было рабіць, імкнучыся зрабіць іх такімі вельмі моцнымі, ну, кропкамі, пляцоўкамі уплыву на ўсё грамадства, не толькі на палітычныя партыі, а практычна на ўсё грамадства. То бок, у любым разе, это вельмі прыгожая старонка нашай гісторыі, якая калі-небудзь зойме належнае месца ў нашых падручніках. Дзякуй вялікі. На сувязі, відэасувязі з Менску Сергей Харэўскі, з Гародні Алесь Смаленчук. Тут у гэтай віленскай студыі прафесор Рымантас Мікнес. Дзякуй вялікі за ўдзел у нашай праграме. Заставайцеся з Белсатам, глядзіце Інтэрмарыум. Глядзець Інтэрмарыум можна таксама на YouTube-канале Белсат Гісторыя. Пішыце, каментуйце. Да пабачэння і жыве Беларусь!